Добрый вечер, гэта «Просвет» с Сергеем Пелесою. Завтра, на День незалежности у Менску, не будзе военного параду. С 22-го году режим Лукашенко проводит милитарные шоу только по юбилеях. Апошні был 2 года назад. Гэта ідэальна супадае з тактычнымі інтарэсамі Лукашенкі менавіта цяпер. Пасля жорсткага чэрвеньскага ультыматуму Кіева і намёкаў на ліквідацыю ретранслятараў на тэрыторыі Беларусі, адсутнасць танкаў у сталіцы другі год запар дазваляе Лукашенку пасылаць Украіне выразны сігнал. Мы не хочам вайны, а хочам дээскалацыі. Што гэта? Часовы сабатаж планаў Крамля ці спроба выратавацца ад ваеннай катастрофы, якую Масква рыхтуе на восень. Сёння гэты геапалітычны трылер мы разбяром разам са Змітром Міцкевічам. Змітер, вітаю цябе в студыі. Вітаю. Змітер, пасля закрытых перамоваў з Пуціним на Валдаі, мы нічога амаль што не ведаем пра змест, нават фотаздымкаў няма, Лукашенко паляцеў у Пекін. Ну, хутчэй за ўсё, быў запланаваны візіт у Пекін, а да гэтага візіту дапасавалі вось гэты візіт у Расію. Можа, пра гэта ўсё паразмаўляем. Адразу пасля сустрэчы Сі Цзіньпіна і Лукашенкі кітайскае міністэрства замежных справаў апублікавала моцную заяву. Давайте познаёмімся з заявай кітайскай дыпламаты пра Беларусь. Старшыня Сі Цзіньпін падкрэсліў, што Кітаю і Беларусі неабходна падтрымліваць стратэгічную камунікацыю і далей развіваць высокі ўзровень двухбаковых адносінаў, каб прыносіць больш карысці двум народам. Кітай падтрымлівае Беларусь у абароне яе нацыянальнага суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці, а таксама ў выбары шляху развіцця, які адпавядае яе нацыянальным умовам. Кітай будзе працягваць аказваць падтрымку развіццю Беларусі ў меры сваіх магчымасцяў. Дзве краіны павінны мобілізаваць рэсурсы для далейшага ўзмацнення супрацоўніцтва ў межах аднаго пояса, аднаго шляху і зрабіць практычна ўзаемадзеянне больш змястоўным. Змітер, Кітай падтрымлівае Беларусь у абароне яе нацыянальнага суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці. Чаму Кітай зрабіў такую заяву? Ёсць што, пагроза беларускаму суверэнітэту? Ну, лукашэнкаўскаму ў сэнсе. Я думаю, што тут дзве рэчы. Першая рэч гэта якраз такі тое, што Украіна наўпростава заявіла аб тым, што можа ліквідаваць нейкія мэты на тэрыторыі Беларусі. І гэта рэакцыя Кітая на гэта. То бок я б тут не казаў аб тым, што Кітай, маўляў, засцерагае Пуціна, я б хутчэй казаў аб тым, што Кітай рэагуе на рыторыку Украіны і на магчымыя дзеянні украінскага боку. З другога боку, тут яшчэ вельмі важная заява ў гэтай цытаце. Яны чакаюць больш цеснага супрацоўніцтва. Яны чакаюць напаўнення зместу. А вось в гэтай заяве назва этой галоўнай ініцыятывы Сі Цзіньпіна, з якой носіцца ўжо гадоў 13, калі не больш, один пояс, один шлях, яна падкрэсленая 2 разы. Так. Чаму так? Вот таксама, таму што для Кітая наўпроставы інтарэс, каб Беларусь была брамай для кітайскіх тавараў в Европу. Для іх важна захоўваць гэтыя гандлёвыя шляхі. Магчыма, для Сі Цзіньпіна таксама для ўнутранага рынку, пэўна, хочацца прэзентаваць нейкі праект. Ну вот, глядзіце, мы зрабілі, яно працуе. Таму што мы ведаем, што ў Кітаі таксама ёсць пэўныя пытанні. І вельмі верагодна, што яны ўсё-такі разлічваюць, што калі надыдзе гэтая дээскалацыя, ўсё-такі можна будзе штосьці далей рэалізоўваць. Яны бачаць Беларусь як частку сваіх планаў па экспансіі в Европу. Ну, бо і Украіна была часткай гэтага праекту «Один пояс, один шлях» толькі пасля 13-го года, пасля агрэсіі Расіі, гэта лавачка закрылася. Дмітр, вось як гэтую заяву пракаментаваў вядомы беларускі аналітык Артём Шрайбан у інтэрв'ю для рэдакцыі вот так. Артём заявіў, што Кітай вельмі рэдка робіць такія заявы, і той факт, што вось такая рыторыка была выкарыстана, это значит, што штосьці сур'ёзнае, ці то ёсць канфлікт там ужо, ці Беларусь стаіць на парозе ўцягвання ў вайну. Вось як ты да гэтага ставішся? Зноў жа, тут, мне здаецца, гэта рэакцыя на магчымыя дзеянні Украіны, таму што мы бачым, і это цалкам лагічна, што украінскія кінетычныя дзеянні па ліквідацыі пэўных аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі могуць вельмі моцна падарваць рэжым Лукашэнкі, у першую чаргу знутры, таму што жадаючых паміраць за яго не будзе так шмат. І вельмі відавочнымі стануць пэўныя праблемы, якія ў гэтым рэжыме ёсць, таму што армія не фінансаваная, таму што ніхто ні да чаго не гатовы. І ўвогуле гэта апошняе, што войска рэжыму Лукашэнкі збіралася калісьці рабіць, гэта ваяваць. Яны да гэтага не рыхтаваліся. А прынамсі не ў агрэсіўнай вайне
так? Абсолютно. Яны, можа быць, гатовыя да абароны чагосьці там, у Беларусі, так? Але не да нападу на Украіну. У Беларусі нават няма да гэтага ні сілаў, ні сродкаў. Змітер, гэта тэма магчымага вцягвання в Беларусі паступовага ці такога эскалацыйнага ў вайну на гэтым тыдні стала тэма, якую інтэнсіўна абмяркоўвалі замежныя каментатары. І вось некалькі дзён назад вядомы польскі палітолог, ваенны аналітык Марек Будзіш, ён у інтэрв'ю для аднаго з YouTube-каналаў зрабіў такі вось цікавы каментар. Я прапаную паслухаць цытату з Марека Будзіша. Калі мы дапусцім, што сцэнар эскалацыі, які разглядаецца ў Маскве і мае на ўвазе наданне вайне рэгіянальнага характару праз, напрыклад, паўтор атакі ўкраіны з поўначы, то кіраўніцтва Беларусі высылае сігналы і на захад, і на ўсход. Я маю на ўвазе Кітай, што яно не зацікаўлена ў такім сцэнары. А ў сувязі з гэтым усё, што будзе весці да дээскалацыі напружання, карысна з пункту гледжання Лукашэнкі. Так, Марек Будзіш заяўляе, што Лукашенко робіць заявы і сігналы в розныя бакі. Вось гэта заява кітайская, гэта сігнал каму менавіта? Ты кажаш, у Украіне. Але Лукашенко паехаў да Сі адразу пасля сустрэчы на Валдаі з Пуціним. Ну, явно было так, што было запланаванае турне па Азіі загадзя, ну, хаця б тэрмін выпускнога коленага яго нельга змяніць. Абсолютно. І да гэтага турне ў Кітай і Інданезію дапасавалі візіт у Маскву, так? Бо калі б Пуцін, давайте паразважаем, вот калі Пуцін так знянацку выклікаў на дыванік Лукашенко, каб той тлумачыў, што гэта за заігрыванне з Зеленскім, то яны б не дапасоўвалі да тэрміна. Ну, абсолютно. А так Лукашенко сказаў, ну, Владимир Владимирович, ну мы ж там не в Кітай трэба, може давайте я по дарозе в Кітай до вас заеду. Ну, окей. Ну і форум зноў. Так, от як ты гэта ацэньваеш і той факт, што гэта сустрэча адбылася за зачыненымі дзвярыма у рэзідэнцыі на Валдаі, дзе Пуцін практычна не прымае нікога замежных лідараў, нават сяброў. Ну тут сітуацыя простая, трэба высветліць, што далей рабіць і скаардынаваць дзеянні. Лукашенко і Пуцін выдатна разумеюць, што ніякага мілітарнага супрацьстаяння рэжым ягоны зараз не вытрымае. Для таго, каб нейкім чынам абараняць тэрыторыю Беларусі, Пуціну патрэбна выдаткоўваць рэсурсы, якіх мы зараз бачым, і так не надта каб шмат у ваенным плане. Яны Маскву абараніць не могуць. У іх вялікія праблемы в сваім тыле. А Беларусь для іх таксама з'яўляецца часткай глыбокага тылу. Таму патрэбна выпрацаваць нейкую дыпламатычную стратэгію ці якую-небудзь іншую стратэгію, каб не дапусціць таго, каб якраз такі пачаўся пажар у беларускім тыле. Апошнімі днямі ўсё часцей з'яўляецца паведамленні з розных крыніцаў сур'ёзных пра тое, што Расія можа рыхтаваць маштабную мабілізацыю на восень, на кастрычнік пасля выбараў у Дзяржаўную думу. Альбо, прынамсі, прызыўнікоў скіраваць на фронт, чаго Расія не робіць, так? А і вось на гэтым фоне прилетае дрон побач з аўтобусам з беларусамі на мяжы з Расіяй. Сёння гэта адбылося. І Вольфович, генерал Александр Вольфович, супакоівае, маўляў, аўтобус беларускі быў выбраны не спецыяльна, так выпадкова склалася. І ў той жа час, уяві сабе, Вольфович, які лічыцца прарасійскім генералам, ён угаворвае беларусаў не ездзіць в Расію. Вось на фоне гэтых паведамленняў пра магчымую мабілізацыю, то бок увосені можа быць эскалацыя, у тым ліку з поўначы, як бы ты ацэніў вось гэтую такую рыторыку Вольфовича, які прабуе гэту справу так як бы замесці пад канапу? Ну, абсолютно, тому што Вольфович таксама апошні, хто зацікаўлены в нейкай эскалацыі, таму што таксама высветліцца, што ў яго ў гэтым войску, як гэта ўсё выглядае і ці трэба штосьці рабіць. Па-другое, таксама ў Крамлі разумеюць, што можна Беларусь выкарыстоўваць іншым чынам, можна працягваць, лепей выкарыстоўваць магчымасці геаграфічныя, калі спатрэбіцца атака, напрыклад, на краіны Балтыі, магчымасці прыкрыцця, агентурныя магчымасці, прамысловыя магчымасці, вось весь гэты патэнцыял, замест таго, каб вельмі сумніўны патэнцыял гэтак званых узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь запусціць ва ўкраіну, што таксама запусціць абсалютна невядомыя працэсы ў Беларусі. Зміцер, у нас час кончваецца. Давай яшчэ пад канец нашай размовы пазначым, я толькі пазначу одну тэму. Вось яшчэ адзін сігнал да дээскалацыі Лукашенко выслаў. Гэта памілаванне некалькіх дзесяткаў вязняў, у тым ліку большасць з іх гэта палітычныя вязні. Так, гэта традыцыйна адбываецца перад ягоным днём незалежнасці. Але тым не менш, у гэтай сітуацыі гэта адназначны сігнал
да дээскалацыі. Чаму? Ну, таму што можна было вызваліць, напрыклад, не палітычных вязняў, а папросту зрабіць амністыю. Так? Але гэта не амністыя, гэта памілаванне менавіта палітычных вязняў. Это яўны сігнал на захад, што мы не хочам вайны, мне трэба дыялог. Мы тут мусім паставіць кропку, але гэта яшчэ не кропка ў нашай праграме. Дмітрий, дзякую табе за твой каментар. Дзякую вялікі. А цяпер трошкі больш пра тое, як праходзіла турнэ ў Расію і ў Кітаі. Пасля Валдаю Лукашенко паехаў у Пекін. На фоне ўкраінскага ультыматуму ён нечакана пакінуў краіну і адправіўся ў турнэ, наведаўшы спачатку двух сваіх галоўных саюзнікаў. Калі візіт у Кітай адназначна быў загадзя запланаваны, то 2 дні з Пуціным перад пералётам у Кітай выглядаюць як выклік на дыванік да шэфа. Сюжэт Сергея Марцелева. Па заканчэнні ваеннага ультыматуму Кіева Лукашенко паспяшыў у Расію паскардзіцца Пуціну. Двухдзённы візіт загадзя не быў анансаваны, і хутчэй за ўсё яго прычынай сталі жорсткія патрабаванні Зеленскага спыніць военную дапамогу Расіі. Мы с ним так в деталях не останавливались на этой теме, но, конечно, это вызывает озабоченность, когда грубые какие-то окрики со стороны раздаются. Но это не вызывает какой-то паники со стороны президента Лукашенко. Он подходит к этому очень спокойно, уравновешенно, взвешенно. Відавочна, што дыктатар дамагаўся ад Крамля гарантый бяспекі, адначасова пазбягаючы ўступлення ў поўнамаштабную вайну. Магчыма, пагрозы Зеленскага нават дапамаглі Лукашэнку пераканаць расійскіх калег у тым, што спраўная нафтаперапрацоўка і палітычная стабільнасць у Беларусі для іх выгаднейшая, чым другі фронт. Конечно же, тема Украины фигурировала в повестке дня неформального общения, которое имело место в пятницу и в субботу на Валдае. Но в целом он передавал какое-то послание от Зеленского или нет хотя бы это? Нет. Маршрут вялікай прагулкі беларускага палітыка сімвалічны з РФ у КНР, другога па значнасці геапалітычнага патрону рэжыму Лукашэнкі. Не заязджаючы дадому, ён з Расіі адправіўся адразу ў Пекін. Чамусьці гэтая дэталь падалася кітайскаму лідару важнай. Ён з усходняй хітраватасцю наўмысна падкрэсліў яе ў вітанні. Нібыта не ведаў, адкуль прыляцеў госць. Как себе домой. Минска гуляла. Прямо из Минска? Нет, я летел из Подмосковья сюда. Мы вели переговоры с президентом Путиным, а после этого я улетел в Пекин. Мне очень приятно вновь принимать вас, господин президент Лукашенко, мой дорогой друг. Я очень рада еще раз вас видеть. Мы часто встречаемся, часто общаемся, и мы постоянно проводим самый объемный диалог и контакты по самым разным вопросам очень своевременно. У адрозненні ад маскоўскай сустрэчы прэса падрабязна апісвае эканамічны парадак дня саміту ў Пекіне. Інвестыцыі, тэхнапарк пад Менскам і, важнае, як нататка на палях. Кітай падтрымлівае Беларусь у абароне яе нацыянальнага суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці. Гучыць як папярэджанне Уладзіміру Пуціну. Калі Расія патрэбная кітайцам як тая, што ваюе, аслабленая, крыніца танных энергарэсурсаў, то Беларусь цікавая Пекіну менавіта па-за вайной, стабільная для інвестыцый, фарпост для кітайскай экспансіі на мяжах еўразвяза. Яшчэ напярэдадні майскага візіту віцэ-прэм'ера КНР Лукашенко змяніў публічную рыторыку на падкрэслена мірную ў дачыненні да Кіева. Магчыма, крызіс у дачыненнях з Украінай і стаў нагодай для чаўночнай дыпламатыі Лукашэнкі. Несмотря на дружеский, теплый семейный формат, конечно, обсуждался спектр всех взаимоотношений. Экономических, политических, не обошлось, безусловно, без обсуждения ситуации в регионе. Всех интересует, что происходит у нас. И сегодня, в принципе, тоже была встреча двух глобальных лидеров, двух мудрецов, где были обсуждены в том числе и вопросы региональной повестки. За час адсутнасці Лукашэнкі ў краіне рэтранслятары для наведзення дронаў на мяжы зноў уключаліся. Пра гэта паведаміў украінскі галоўнакамандуючы Сырскі. Ён дадаў, што больш падобнае не паўторыцца, не растлумачыўшы, аднак, чаму. Намеснік міністра замежных справаў Лукашэнкі, у сваю чаргу, афіцыйна прыгразіў Кіеву адказам з выкарыстаннем усяго патэнцыялу, калі мяжа будзе атакаваная ЗСУ. Нарэшце, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне Вадзім Кабанчук увогуле сцвярджае, што украінцы рэтрансляторы ўжо знішчылі. Калі гэта сапраўды так, застаецца чакаць рэакцыі Менску.
Ад ваенных пагроз і геапалітычных парасонаў у Пекіне да спробаў уратаваць эканоміку ад санкцыйнай петлі. Не заязджаючы дадому, Александр Лукашенко накіраваў свой самалёт у Джакарту. Мэта зразумелая – прарвацца на гіганцкі рынак Паўднёва-ўсходняй Азіі і прадаць беларускі калій там. Але чаму першы дзень візіту аказаўся настолькі сціплым, што нават лукашэнкаўская прапаганда заблыталася ў лічбах кантрактаў, а эксперты называюць беларускую тэхніку канструктарам лего. Глядзіце ў матэрыяле Надзеі Бельскай. Прамым рэйсам з Пекіну да Джакарты Інданезія сустрэла Лукашенко блакітным дываном. Дыктатар жа з'явіў сябе ў чорным афіцыйным строі. Прэзідэнт дзяржавы Прабова Собіянта Лукашенко не сустракаў. На першую афіцыйную сустрэчу да яго накіравалі прадстаўнікоў ураду. На закрытых тем сотрудничества с Индонезией нет. Наоборот, мы хотим расширять наше сотрудничество. Если вы захотите инвестировать в какие-то предприятия, мы также рассмотрим любые ваши предложения. Асаблівага энтузіазму ў словах Лукашэнкі не чуваць. Гаворкі пра шматмільярдныя кантракты не ідзе. Напярэдадні візіту ў Джакарце завершыўся беларуска-інданезійскі бізнес-форум, пра вынікі якога не можа дамовіцца прапаганда рэжыму. Лукашэнкаўскі пул прыводзіць дадзеныя па кантрактах на 76 мільёнаў долараў. Белта кажа пра 50. Гэтак званы міністр замежных справаў Максим Рыжанкоў асцярожна кажа пра дзясяткі мільёнаў. Вы хорошо знаете, что наши возможности – это прежде всего белорусские технологии, которые корнями уходят во времена Советского Союза. Мы эти технологии сохранили и во многом модернизировали предприятия, которые работают по этим технологиям. Верагодна, Лукашенко мае на ўвазе сельгастэхніку, камбайны, трактары, самазвалы. Але купляць іх Інданезіі, па-першае, невыгодна лагістычна, па-другое, якасць тэхнікі не такая, каб увесці яе ў эксплуатацыю, не маючы на месцы сервісу, які будзе гэта ўсё рамантаваць. Возможны любые направления сотрудничества. Вы только говорите, что надо, а мы прямо скажем наши возможности. Магчымасцяў няшмат. Прадукты харчавання, медыцынскія прэпараты, пра якія кажа Лукашенко ў кантэксце супрацы. Хутчэй бонус, чым самастойныя кантракты, якія прынясуць вялікія грошы. Асноўным кірункам беларускага экспарту ў Інданезію застаюцца калійныя ўгнаенні. Беларуская тэхніка, калі гэта не перадавыя савецкія тэхналогіі, да, то гэта яна як канструктар лего, яна сабраная з кітайскіх дэталяк. Ну, як бы навошта збіраць з кітайскіх дэталяк вывезці ў Інданезію, калі можна дзешавей і, ну, я упэўнены, што якасней гэта ўсё можна сабраць у Кітаі і прадаць у Інданезію. Таму, не, канешне, там будуць падпісаныя нейкія кантракты на пастаўку нават і тэхнікі, але, ну, яны проста, ну, і пра іх будуць казаць больш, чым пра там вось калій, але насамрэч у параўнанні з пастаўкамі калія гэта, ну, гэта будуць абсалютна незначныя аб'ёмы. Летась Інданезія імпартавала з Беларусі тавараў прыкладна на суму каля 142 мільёнаў долараў, з якіх 117 мільёнаў, а гэта за 80%, прыпала на ўгнаенні. Гэткія дадзеныя прыводзяць афіцыйная база дадзеных Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў па міжнародным гандлі тавараў. Але ж еўрапейскія санкцыі значна ускладняюць лагістыку. Пры гэтым зноўку застаецца праблема лагістыкі. І нават калі там ёсць порты, да гэтых портаў яшчэ трэба неяк дабрацца. Калі гэта везці далёка цераз іншыя краіны, гэта падвышае кошт, адпаведна гэта падвышае і дысконт, з якім прадаваць трэба. Так што тут, ведаеце, можа здарыцца так, што калійку не надта выгадна будзе вазіць. У дачыненнях з Інданезіяй Беларусь на другасных ролях. Гэтая дзяржава прытрымліваецца курсу многапалярнасці і падтрымлівае дыпламатычныя адносіны з Крамлём. Дарэчы, Лукашенко ў МЗС надта амбітна прэзентуе хуткае адкрыццё інданезійскай амбасады ў Менску. Але гэтаму праекту ўжо 10 год. Вядзецца гаворка пра магчымы безвіз, прамыя авіярэйсы ў Джакарту з Менску, ды некалькі новых кантрактаў па старых накірунках супрацы. Аднак наўрад ці краіна тысячы выспаў стане для Лукашенко краінай тысячы магчымасцяў.
Чаўночная дыпламатыя ў Азіі, вызваленне палітвязняў і вайсковы парад, якога зноў не будзе. Ці купіць Лукашенка гэтымі крокамі давер Захаду і Кіева, і ці варта паддавацца на бачнасць нармалізацыі? Кропку ў гэтым блоку ставіць Малгажата Гасеўская, старшыня дэлегацыі Еўрапейскага парламенту па дачыненнях з Беларусю. Польская еўрадэпутатка пракаментавала хістанне менскага рэжыму адмыслова для прасвету. Глядзіце інтэрв'ю Алеся Сіліча. Апошнія дні мы побачили змену рыторыкі Лукашэнкі ў дачыненні да Украіны. З чым вы гэта звязваеце? Myślę, że siłą Ukrainy, tym, że... Думаю, што з сілай Украіны, тым, што Лукашенко выдатна ўсведамляе, што знаходзіцца ў зоне дасяжнасці украінскіх дронаў, што калі Украіна здольная адпраўляць свае ракеты, дроны ў вельмі аддаленыя месцы Расіі і там наводзіць парадак, то тое ж самае яна здольная зрабіць на куды меншых адлегласцях, то бок закрануць стратэгічныя месцы ў Беларусі. W mniejszych odległościach, czyli dotknąć miejsc strategicznych na Białorusi. Myślę, że Łukaszenko doskonale... Думаю, што Лукашенко выдатна бачыць пазіцыю Расіі ў гэтай вайне, якая ў сутнасці слабее. Сілу украінскага войска, пра якое, думаю, можна смела казаць, што яно з'яўляецца на дадзены момант наймацнейшай арміяй у Еўропе і перад якім адкрываюцца магутныя магчымасці. Гэтая вайна ідзе. Лукашенко, як звычайна, спрабуе гуляць, не падстаўляцца лішні раз. Але калі прыйдзе час і ён атрымае загад ад Пуціна, баюся, што ён будзе гэты загад выконваць. Адпаведна, тут я хацеў бы запытацца пра магчымасць наўпростага ўцягвання афіцыйнага Менску ў вайну Расіі супраць Украіны ці нават атакі на Еўропу, у першую чаргу краіны Балтыі. Наколькі рэалістычным вы бачыце гэты сцэнар і ці ёсць ён на парадку дня еўрапейскага палітыкуму? To są oczywiście realne scenariusze, jednak... Гэта, канешне, рэальныя сцэнары, аднак палітыка Дональда Трампа і гэты нейкі дыалог, які адбываецца паміж яго адміністрацыяй і самім Лукашэнкам, якраз і мае на мэце адцягваць яго ад уплываў Расіі. У кожным разе настолькі, каб ён не пайшоў, не выканаў загад і не атакаваў. Гэта добры кірунак адцягвання Лукашэнкі ад выканання загадаў, якія ідуць з Крамля. Паглядзім. А як вы ацэньваеце самастойнасць Лукашэнкі ў такіх пытаннях? Ён і ягоная сістэма здольныя сказаць «не» Пуціну? І што ў такім выпадку будзе? Łukaszenko chce przede wszystkim być... Лукашенко хоча перш за ўсё быць уладаром сваёй краіны. Няважна, што кіруе ёй насуперак волі жыхароў, што знішчае па сутнасці жыхароў краіны, у якой спрабуе кіраваць. Гэта адно. To jest jedno, a drugie jest... А другое відавочна, што калі ён атрымае загад з Крамля, то будзе яго выконваць. Хаця, як мы ведаем, беларуская армія не была прыцягнутая непасрэдна да канфлікту ва Ўкраіне. Białoruska bezpośrednio w konflikt na Ukrainie. Myślę, że w dużej mierze z tego powodu... Думаю, што ў значнай ступені з той прычыны, што ён баіцца, што ўзброеныя беларусы могуць выступіць супраць яго, а не падтрымаць Расію ў кантэксце вайны ва Ўкраіне. З аднаго боку мы бачым кволыя спробы рэжыму Лукашэнкі распавесці пра сваю гатовасць да дыялогу з краінамі Захаду, з другога рост рэпрэсій унутры краіны. Ці ў гэтым святле вы верыце ў гэтыя заявы самога дыктатара, а таксама ягоных лабістаў тут у Еўропе, што трэба здымаць санкцыі і размаўляць з Лукашэнкам аб нейкай нармалізацыі? Głosy tutaj w Parlamencie Europejskim, polityczne głosy... Галасы тут, у Еўрапарламенце, палітычныя галасы, якія заклікаюць да дыялогу з Лукашэнкам, вядома, ёсць. І яны ёсць ужо шмат гадоў, гэта не толькі сёння. Гэта на працягу таго часу, які я непасрэдна назіраю як еўрапарламентарый. Але гэтым галасам нельга паддавацца. Мы павінны вельмі пільна назіраць за тым, што фактычна адбываецца ў Беларусі. Гэта толькі бачнасць нейкай нармалізацыі. Тое, што ён выпусціў некалькі соцень палітвязняў, не азначае, што змянілася палітыка ўнутры Беларусі і ў дачыненні да беларусаў. Калі яна зменіцца, калі Лукашенко спыніць рэпрэсіі супраць свайго народа, тады мы можам паспрабаваць размаўляць. На сённяшні дзень такой сітуацыі мы не назіраем. Таму санкцыі павінны быць адназначна захаваныя. А дыялог толькі ў такіх межах, каб выцягваць палітвязняў, каб ратаваць іх жыцці, ale nie kosztem zastupok u bok Białorusi. Ich życie, ale nie kosztem ustępstw wobec Białorusi. Што вы тады бачыце найлепшай тактыкай цяпер, каб спыніць далейшае ўцягванне Беларусі ў вайну Расіі супраць Украіны і планы Крамля па агрэсіі супраць Еўропы?
No, polityka sankcyjna przynosi efekty i wobec Rosji, i wobec Białorusi. Санкцыйная палітыка прыносіць вынікі і ў дачыненні да Расіі, і ў дачыненні да Беларусі. Таму гэта, безумоўна, добры кірунак. Але таксама я з'яўляюся прыхільніцай індывідуальных санкцый супраць асоб, якія непасрэдна ўцягнуты ў рэпрэсіі. Каб яны адчулі моцна і востра тое, што згоды на такія дзеянні няма, і што яны таксама будуць у будучыні несці адказнасць. У будучыні, але і зараз за распачатае дзеянне, што не толькі сам Лукашенка, але і выканаўцы яго рашэнняў будуць адказваць перад міжнародным правасуддзям за свае ўчынкі. Гэта ўсведамленне павінна расці, а нашы дзеянні ў гэтай сферы павінны тут падтрымліваць менавіта такі тып мыслення. Дзякую за ваши думкі. І сёння з намі была старшыня дэлегацыі па сувязях з Беларусю Еўрапейскага парламенту Малгажата Гасіеўска. Алексеевич Белсад, Страсбург, Франция. Дорогие сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.